Існуе думка, што Нямецчына, якая на пачатак другой сусветнай вайны захапіла некалькі еўрапейскіх краінаў, мела вельмі шмат рэсурсаў і пабудавала самую вялікую армію ў Еўропе. І ўласна таму Савецкі Саюз зазнаў паразу ў пачатку вайны, ды перамога над нацысцкаю Нямецчынаю запатрабавала столькі ахвяраў ад народаў СССР. Але факты кажуць, што гэта міф. Савецкі Саюз меў вялізную армію і шмат рэсурсаў, а катастрофа 1941 года і прысутнасць немцаў каля Масквы звязаныя з пралікамі кіравання Сталіна. Несумненна, Нямецчына за 7 гадоў кіравання Гітлера маштабна мабілізавала рэсурсы і пабудавала вялікую вайсковую інфраструктуру, але ў лічбах СССР усё адно пераважаў. Напярэдадні вайны Савецкі Саюз меў больш за 20 тысячаў танкаў, у 4 разы больш за Нямецчыну. Сярод іх легендарныя Т-34 і КВ-1, якія на той час не мелі аналагаў. Нешматлікія нямецкія Панцер-3 і 4 саступалі ім у брані і ўзбраенні. У неба маглі падняцца 10 тысячаў савецкіх самалётаў. Нямецчына мела толькі 5 тысячаў. Самалёт-штурмавік Іл-2, які нацысты называлі «чорнай смерцю», стаўся сімвалам савецкай авіяцыі. Суадносіны колькасці артылерыі таксама былі на баку СССР – 60 тысячаў адзінак супраць 40 тысячаў. СССР меў магутны прамысловы комплекс. Вытворчасць сталі і вугалю перавышала нямецкую. Гэта дазволіла выпускаць танкі і перад вайной яшчэ экспартаваць сталь у Нямецчыну. А ўжо падчас вайны Савецкі Саюз меў магчымасць выпускаць штомесяц 2500 танкаў, утрая больш за гітлераўскую Нямецчыну. У 1941 годзе нямецкая армія налічвала больш за 8 мільёнаў чалавек, а савецкая – каля 5 мільёнаў. Канкрэтна на мяжы суадносіны войскаў былі 4 мільёны немцаў супраць 3 мільёнаў савецкіх жаўнераў. Але і гэтая розніца была звязаная толькі з тым, што Нямецчына ўжо некалькі гадоў вела вайну на некалькі франтоў, і гэтыя 8 мільёнаў былі максімумам. У той жа час мабілізацыйныя рэсурсы СССР пачалі разгортвацца толькі пасля пачатку вайны. Чаму ж тады ўлетку 1941 вермахт гэтак лёгка ўзламаў абарону СССР і дайшоў ажно да Масквы? Рэч не ў слабасці, а ў стратэгічных памылках Сталіна і неарганізаванасці арміі. Нягледзячы на моцную цэнтралізацыю і жалезную руку, савецкая армія на момант пачатку вайны была пазбаўленая вялікай колькасці дасведчаных афіцэраў праз чысткі 1937 года і размешчаная ў вельмі невыгаднай пазіцыі каля мяжы. Лагістыка і забеспячэнне войска таксама былі арганізаваныя вельмі дрэнна. Падчас вайны высветлілася, што савецкай авіяцыі не стае паліва, танкам снарадаў, а жаўнерам тушонкі. Усё гэта давялося выпраўляць ва ўральным рэжыме ўжо падчас вайны. І тут вельмі дапамагло падтрыманне Амерыкі, знакаміты ленд-ліз. Тое, чаго не мог закрыць ленд-ліз, закрывалі савецкія жаўнеры і цывільныя коштам свайго жыцця. Менавіта з трагічнымі і злачыннымі памылкамі Сталіна звязваюць тое, што вялікая савецкая армія, якая 20 гадоў будавалася на бязмежных рэсурсах для экспансіі ў Еўропу, была знішчана гітлераўскаю всяго за некалькі летніх месяцаў 1941.